пісанкі, скрабанкі, маляванкі, якіх толькі яек не рабілі беларусы беларускія на Вялікдзень. Самым распаўсюджаным спосабам аздаблення яек было ўсё-такі васкаванне. Я спрабую намаляваць узор на яйку. Вось гэта самы распаўсюджаны спосаб нанясення малюнкаў. Такія нібыта косачкі, калі вось набіраецца воск цвічком і робіцца вось такі дэкор. Вось яна простая прылада, которая патрэбна для васкавання яек. Гэта драўляная палачка, у которую убіты малюткі цвічок. І вось гэтая капялюшык, вось гэтая шляпка цвічка, яна нібыта лыжачка працуе, ёю зачэрпваецца воск і гарачым воскам малюем потым па яечку. Больш сучасная і такая прафесійная прылада – гэта вось такі пісачок. У гэтую ёмістасць набіраецца воск, награваецца і далей можна маляваць як аловачкам. Вось так праводзіць доўгія простыя лініі. Вось так мы праводзім лініі пісачком. Расплаўлены воск выцякае па той траекторыі, которую мы праводзім. Цікавая такая праца, але трэба налаўчыцца, каб рабіць яе якасна.